Важныя звесткі, відаць, сапраўды зрабілі на падарожніка моцнае ўражанне, таму што ён спалохана правёў позіркам па дамах, нібы баяўся ў кожным доме ўбачыць атэіста. «Не, ён не англічанін», – падумаў Берліёз, а бяздомны падумаў, дзе гэта ён насабачыўся гаварыць па-руску, вось што цікава, і зноў насупіўся. «Але дазвольце спытацца ў вас», – пасля трывожнага роздуму загаварыў замежны госць. «Ну а як быць з доказамі існавання Бога, якіх, як вядома, існуе роўна 5?» «На жаль», – спачувальна адказаў Берліёз, «ніводны з гэтых доказаў нічога не варты, і чалавецтва даўно спісала іх у архіў. Згадзіцеся, што ў разумовай сферы ніякага доказу існавання Бога быць не можа». «Брава!» – ускрыкнуў чужаземец. «Брава! Вы цалкам паўтарылі думку неспакойнага старога Імануіла на гэты конт. Але вось кур'ёз. Ён ушчэнт знішчыў усе 5 доказаў, а потым быццам на здзек самога сябе стварыў уласны 6-ы доказ». «Доказ Канта?» – тонка усміхнуўся і запярэчыў рэдактар. «Таксама непераканаўчы. І недарэмна Шылер гаварыў, што кантаўскія развагі пра гэтае пытанне могуць задаволіць толькі рабоў. А Штраус проста смяяўся з гэтага доказу». Берліёз гаварыў, а сам думаў. «Але ўсё ж, хто ён такі? І чаму гэтак добра гаворыць па-руску? Узяць бы гэтага Канта, ды за такія доказы на 3 гады на Салаўкі!» Зусім нечакана бабахнуў Іван Мікалаевіч. «Іван!» – збянтэжана шапнуў Берліёз. Але прапанова адправіць Канта на Салаўкі не толькі не збянтэжыла чужаземца, але выклікала ў яго захапленне. «Вось правільна, правільна!» І левае зялёнае яго вока, якое глядзела на Берліёза, загарэлася. «Яму толькі там і месца. Гаварыў я яму, калі мы разам снедалі. Вы, прафесор, вядома, воля ваша, але не надта складна прыдумалі. Яно можа і разумна, але ж вельмі незразумела. З вас смяяцца будуць». Берліёз вылупіў вочы. «У час снедання Канту? Што ён вярзе?» – падумаў ён. «Але», – працягваў чужаземец, якога не бянтэжыла Берліёзава здзіўленне, які звяртаўся да паэта, «адправіць яго на Салаўкі немагчыма, таму што ўжо 100 гадоў з гакам знаходзіцца ў мясцінах яшчэ болей далёкіх, чым Салаўкі. І дастаць яго адтуль ніякім чынам, запэўніваю вас, нельга». «Шкада», – адазваўся задзірака паэт. «І мне шкада», – пацвердзіў чужаземец, бліснуў вокам і працягваў. «Але вось якое пытанне мяне турбуе. Калі няма Бога, то пытаюся, хто ж кіруе жыццём чалавечым і ўсім наогул распарадкам на зямлі?» «Сам чалавек і кіруе», – паспяшаўся сярдзіта адказаць бяздомны на гэтае, прызнацца, не зусім зразумелае пытанне. «Выбачайце», – мякка абазваўся незнаёмец. «На тое, каб кіраваць, трэба як-ніяк мець дакладны, на нейкі даволі прыстойны тэрмін дакладны план. Дазвольце ж запытацца ў вас, як можа кіраваць чалавек, калі ён пазбаўлены магчымасці не толькі складаць які-небудзь план на нейкі да смешнага кароткі тэрмін, ну, скажам, гадоў на 1000, але не можа ручацца нават за свой заўтрашні дзень. І сапраўды», – тут незнаёмы звярнуўся да Берліёза, «уявіце, што вы, напрыклад, пачнеце кіраваць, распараджацца і іншымі, і сабою самім. Наогул пачнеце толькі смак адчуваць. І раптам у вас хе-хе, саркома лёгкага». Тут чужаземец салодка усміхнуўся, быццам думка пра саркому лёгкіх прыносіла яму задавальненне. «Ага, саркома», – ён прыплюшчыўся як кот, паўтарыў гучнае слово. «І вось ваша кіраўніцтва і скончылася. Нічый лёс, акрамя вашага ўласнага, вас болей не цікавіць. Родныя пачынаюць хлусіць. Вы адчуваеце, што нешта не тое, нядобрае, кідаецеся да вучоных дактароў, потым да прайдзісветаў, а здараецца да варажбітак. І першае, таксама другое і трэцяе рабіць не мае ніякага сэнсу. Вы самі гэта разумееце. І ўсё канчаецца трагічна. Той, хто яшчэ нядаўна думаў, што ён нечым кіруе, апынаецца раптам у драўлянай скрынцы, ляжыць нерухома, і ўсе навокал разумеюць, што цяпер ад яго ніякай карысці, спальваюць яго ў печы.
А здараецца і горш. Толькі чалавек збіраецца з'ездзіць у Кіславодск. Тут чужаземец прыплюшчана паглядзеў на Берліёза. Звычайная, здавалася б, справа, але і гэтага зрабіць не можа, таму, што невядома чаму раптам паслізнуўся і трапіў пад трамвай. Няўжо вы скажаце пасля гэтага, што ён сам сабою гэтак кіраваў? Ці неправільны думаць, што кіраваў ім нехта іншы? І тут раптам незнаёмы засмяяўся дзіўным смяшком. Берліёз вялікай увагаю слухаў непрыемны расказ пра саркому і пра трамвай, і нейкія трывожныя думкі пачыналі мучыць яго. «Ён не чужаземец, ён не чужаземец», – думаў ён. «Гэта вельмі дзіўны суб'ект. Але даруйце, хто ж ён такі?» «Вы хочаце курыць, як я бачу?» – нечакана звярнуўся да бяздомнага незнаёмец. «Вы якія курыце? А у вас хіба розныя ёсць?» – панура спытаўся паэту, якога кончыліся папяросы. «Якія вам?» – спытаўся невядомы. «Ну, нашу марку», – злосна адказаў бяздомны. Незнаёмы адразу ж дастаў з кішэні партабак і прапанаваў бяздомнаму. «Наша марка». І рэдактара і паэта не гэтак уразіла тое, што знайшлася ў партабаку менавіта наша марка, колькі сам партабак. Ён быў вялікі, з чырвонага золата, і на ім, калі адчыняўся, бліснуў сінім і белым агнём брыльянтавы трохкутнік. Тут літаратары падумалі розныя. Берліёз. Не, чужаземец, а бяздомны. Вот ябал яго вазьмі, га? Паэт і гаспадар партабака закурылі, а Берліёз адмовіўся. Трэба будзе запярэчыць яму такім чынам, рашыў Берліёз. Правильно, чалавек смяротны, ніхто гэтага не аспрэчны, а справа ў тым, што... Аднак ён не паспеў сказаць гэтыя словы, як загаварыў чужаземец. Правильно, чалавек смяротны, але гэта толькі паўбяды. Дрэнна, што ён раптоўна смяротны, вось у чым фокус. І наогул цяжка сказаць, што з ім будзе сёння вечарам. Нейкая недарэчная пастаноўка пытання, падумаў Берліёз і запярэчыў. Ну, у гэтым ёсць перабольшанне. Я пра свой сённяшні вечар ведаю амаль дакладна. Само сабою разумеецца, калі мне на броны не ўпадзе на галаву цагліна. Цагліна ні з таго, ні з сяго, пераканаўча перапыніў невядомы. Нікому і ніколі на галаву не ўпадзе. У прыватнасці запэўніваю вас, вам яна не пагражае. Вы памраце іншай смерцю. Можа, вы ведаеце, якой? Зусім натуральна, з іроніяй пацікавіўся Берліёз і такім чынам уцягваўся ў нейкую недарэчную размову. І скажаце мне? Ахвотна, адазваўся незнаёмы. Ён зірнуў на Берліёза, быццам зняў мерку на касцюм, скрозь зубы прамармытаў нешта. Раз, два, Меркурый в другім доме, паўня сышла, 6, няшчасце, вечар, 7. І гучна і радасна аб'явіў: «Вам адрэжуць галаву». Бяздомны дзіка і злосна вылупіў вочы на нахабнага незнаёмца. Берліёз спытаўся з крывой усмешкай: «А хто канкрэтна? Вораг, інтэрвенты?» «Не», – адказаў субяседнік, – «руская жанчына, камсамолка». Прамармытаў разлаваны жарцікамі незнаёмы Берліёз. «Ну, гэта, выбачайце, малаверагодна». «Прашу прабачэння», – адказаў чужаземец, – «але гэта праўда». «Ага, мне хацелася спытаць у вас, што вы будзеце рабіць сёння вечарам, калі не сакрэт?» «Сакрэта няма, зараз я зайду дадому на Садовую, а потым у 10 вечара ў Масаліце адбудзецца паседжанне, і я на ім буду старшыняваць». «Не, гэтага не будзе», – цвёрда запярэчыў чужаземец. «Гэта чаму?» «Таму», – адказаў чужаземец, і прыплюшчанымі вачыма паглядзеў на неба, у якім у прадчуванні вячэрняй прахалоды нячутна кружылі чорныя птушкі, што Анячка ўжо купіла алей, і не толькі купіла, але нават і разліла. Такім чынам паседжанне не адбудзецца. Тут, як зразумела, пад ліпамі запанавала маўчанне. «Даруйце», – пасля маўчання загаварыў Берліёз, гледзячы на чужаземца, які плёў абы што. «Пры чым тут алей? Якая Анячка?» «Алей тут вось пры чым», – раптам загаварыў бяздомны, які, відаць, вырашыў аб'явіць няпрошанаму субяседніку вайну. «Вам не даводзілася, грамадзянін, бываць у псіхбальніцы?» «Іван!» – ціха ўскрыкнуў Міхаіл Александрович. Але чужаземец не пакрыўдзіўся, нават весела засмяяўся. «Быў і не аднойчы!» – ўскрыкнуў ён смяшліва, але не адводзіў сваіх вачэй, якія не смяяліся ад паэта.
Дзе толькі я не быў. Шкада толькі, што мне не хапіла часу распытацца ў прафесара, што гэта такое шизофрэнія. Дык вы ўжо самі даведаецеся ў яго, Іван Мікалаевич. Адкуль вы ведаеце, як мяне завуць? Слітуйцеся, Іван Мікалаевич, хто ж вас не ведае? Тут чужаземец выцягнуў з кішэні нумар літаратурнай газеты, і Іван Мікалаевич убачыў на першай паласе свой фотаздымак, а пад імі ўласныя вершы. Але гэты доказ славы вядомасць, які толькі яшчэ ўчора парадаваў бы, зараз радасці не прынёс. «Выбачайце», – сказаў ён і пацямнеў з твару. «Вы не можаце пачакаць хвілінку? Мне трэба таварышу сказаць 2 словы». «Ну, з задавальненнем», – усклікнуў незнаёмы. «Тут я так добра падліпаю, а я, дарэчы, нікуды не спяшаюся». «Вот што, Міша», – зашаптаў паэт, калі адвёў Берліёза ў бок. «Гэта ніякі не інтурыст, а шпіён, гэта рускі эмігрант, які прабраўся да нас. Патрабуе яго дакументы, то ўцячэ». «Ты думаеш?» – стрывожана шапнуў Берліёз, а сам падумаў, а яго ж праўда. «Ты мне вер», – зашипеў яму ў вуха паэт. «Дурнем прытвараецца, каб выведаць нешта. Ты чуж, як ён па-руску шпарыць». Паэт гаварыў і сачыў, каб незнаёмы не ўцёк. «Пайшлі затрымаем яго, то ўцячэ!» І паэт за руку пацягнуў Берліёза да лаўкі. Незнаёмы ўжо не сядзеў, а стаяў ля яе. Трымаў у руках нейкую кніжачку ў цёмна-шэрым пераплёце, канверт са шчыльнай добрага гатунку паперы і візітку. «Прабачце мне, што я за спрэчкай забыўся назвацца. Вось вам картачка, пашпарт і запрашэнне прыехаць у Маскву на кансультацыі». Важка прамовіў незнаёмы і уважліва паглядзеў на абодвух літаратараў. Тыя ж бянтэжыліся. «Д'ябал, усё пачуў», – падумаў Берліёз і ветлівым жэстам даў зразумець, што ў паказе дакументаў патрэбы няма. Пакуль чужаземец суваў іх рэдактару, паэт успеў разгледзець на картачцы надрукаванае замежнымі літарамі слова «прафесар» і першую літару прозвішча – двайное «В». «Вельмі прыемна», – тым часам збянтэжана мармытаў рэдактара, чужаземец схаваў дакументы ў кішэню. Адносіны такім чынам былі адноўлены, і ўсе ўтрох зноў селі на лаўку. «Вы ў якасці кансультанта запрошаны да нас, прафесар?» – спытаўся Берліёз. «Ага, кансультантам». «Вы немец?» – дапытваўся бяздомны. «Я?» – перапытаў прафесар і раптам задумаўся. «Ага, мабыць, немец», – сказаў ён. «Вы добра гаворыце па-руску?» – ставіў Берліёз. «О, я наогул паліглот і ведаю вельмі многа моў», – адказаў прафесар. «А якая у вас спецыяльнасць?» – спытаўся Берліёз. «Я спецыяліст па чорнай магіі». «На табе!» – стукнула ў галаве у Міхаіла Александровича. «І вас па гэтай спецыяльнасці запрасілі да нас?» – спытаўся ён, заікаючыся. «Ага, па гэтай запрасілі», – пацвердзіў прафесар і растлумачыў. «Тут у дзяржаўнай бібліятэцы знойдзены арыгінальныя рукапісы чарнакніжніка Герберта Аўрылакскага 10 стагоддзя. Дык вось патрабуецца, каб я прачытаў іх. Я адзіны ў свеце спецыяліст». «А, вы гісторык!» – з вялікай палёгкай і павагай спытаўся Берліёз. «Я гісторык», – пацвердзіў вучоны і дадаў ні к сялу, ні к гораду. «Сёння вечарам на Патрыярхавых будзе цікавая гісторыя». І зноў вельмі здзівіліся рэдактар і паэт, а прафесар паклікаў іх да сябе, і калі яны нахіліліся да яго, прашаптаў: «Майце на ўвазе, што Ісус існаваў». «Бачыце, прафесар», – адазваўся з вымучанай усмешкай Берліёз, «мы паважаем вашы вялікія веды, але самі маем наконт гэтага другое перакананне». «Не трэба ніякіх перакананняў», – адказаў дзіўны прафесар. «Проста ён існаваў, а больш нічога». «Але ж трэба хоць нейкі доказ», – пачаў Берліёз. «І доказаў ніякіх не трэба», – адказаў прафесар. І загаварыў ціхім голасам, акцэнт у яго адразу чамусьці знік. «Усё проста, у белым плашчы